Першы ў рэспубліцы мініраядзел міліцыі з'явіўся ў Магілёве. Па сутнасці, гэта спецыяльны аўтамабіль, у якім ёсць усё неабходнае, каб па гарачых слядах раскрыць цяжкае або асоба цяжкае злачынства. Вінчэстер на 2 терабайта для з'яцця відео большых аб'ёмаў памяці. Адзел унутраных справ на колах, так празвалі супрацоўнікі міліцыі новы аўтамабіль, які з'явіўся ў аддзеле аператыўна-дзяжурнай службы. Па ініцыятыве і падтрымцы начальніка ўпраўлення ўнутраных справ Александра Кавальчука, звычайны Собуль уласнымі сіламі абсталявалі па апошнім слове следчай працы. У аўтамабілі маюцца ўсе средства сувязі, дазваляючыя получыць інфармацыю, не заезжая ў райаддзел і то есть получить все сведения, необходимые для раскрытия преступлений по горячим следам. Збіраць доказы, дапытваць падазраваных, працаваць з міліцейскімі базамі дадзеных. Усё неабходнае для аператыўнай працы літаральна знаходзіцца на адлегласці выцянутай рукі. У салоне некалькі мабільных тэлефонаў, ноутбук, сродкі гарадской бесправодной сувязі, прынтар, ноутбук з мабільным выхадам у інтэрнэт для перадачы дадзеных, дакументаў ці замоў у арганізацыі. Імеецца доступ базам даных. Имеется система МВД, мы можем проверить, состоит ли лицо на учете у нас, находится ли оно в розыске, также идентифицировать личность по паспортным данным путем просмотра фотографий. У машыне ёсць відеорэгістратар, GPS-навігатар і радыёстанцыя стандарту ДМР. Менавіта яна дазваляе адсачыць месцазнаходжанне машыны, напрыклад, з управлення. Усё гэта, кажуць праваахоўнікі, неабходны набор для працы на месцы злачынства. В основном мы выезжаем на тяжкие, особо тяжкие преступления, но еще оказываем помощь городским райотделам в выезда на места происшествия, если у них уже все группы выехали, то есть мы оказываем помощь. Данный магнит служит для того, чтобы поднимать 300-килограммовые железные какие-нибудь предметы из воды. Чаще всего нам приходится это поднимать из колодца. У металічных скрынях, што ў багажніку, цэлы набор прылад: рыдлёўка, вяроўка, бінокль, аптэшка, выратавальны і бронежылет, ліхтары, акумулятары, дажджавікі. Сродкі аховы ў такой працы таксама неабходнасць. Имеются, естественно, специальные средства для защиты сотрудников милиции. Имеются и другие специальные средства. Это лопаты, все необходимое. Фонари для работы в ночное время. Также и имеется пила ручная, имеется топор. Подобный мини-райотдел пакуль адзін у Украіне. І яшчэ зараз праходзіць апрабаванне, але супрацоўнікі міліцыі упэўненыя, што такі 4-коловы памочнік павысіць аператыўнасць раскрыцця злачынства.